Паважаныя браты і сёстры ў Хрысце, мы вельмі часта думаем над тым, разважаем, што такое шчасце, сапраўднае шчасце. І чымсьці добрым, нармальным, натуральным для чалавека з'яўляецца імкненне да шчасця. Бо чалавек для гэтага быў створаны. І чалавек сапраўды на пачатку, нашыя першыя бацькі, Адам і Ева, былі шчаслівымі да часу, пакуль не прыйшоў у іх жыццё грэх першародны. А гэта было злучана з гардыняй, з недаверам да Бога. Дух нечысты сказаў першым людзям такія словы, што вы можаце быць такія, як богі. А калі вы будзеце такія, як богі, то навошта вам Бог? Вы будзеце знаць, што такое добро і што такое зло. Мы ведаем цяпер, не заўсёды, не до конца, але мы ведаем цяпер, што такое добро, мы ведаем, што такое зло. І вельмі часта мы глядзім, сколько ёсць несправядлівасці, ненавісці, зайздрасці і іншых такіх дрэнных справаў у гэтым свеце. І часам нам здаецца, што зло пачынае перамагаць. І часам нам здаецца, што добро перамагае, можа, дзесьці ў байках, у фільмах, можа, у песнях таксама. Але добро перамагае заўсёды. Добро перамагае ў жыцці, проста мы часам гэтага не бачым. Проста не заўсёды маем сілу, каб змагацца са злом. Просто часам опускаюцца нашыя рукі. І калі бачым мы вельмі шмат незразумлення, подласці і зла таксама у гэтым свеце. Добро перамагае заўсёды, толькі што іншыя формы барацьбы зла, іншыя формы барацьбы таксама добра. Адзін з нашых братоў, які потым быў аглошаны благаслаўлёным, таксама, як малады чалавек, калі трапіў у турму, а это быў благаславёны Ганарат Казімінскі, а ён нічога такога не зрабіў, каб трапіць у турму, і ён бунтаваўся супраць Бога, і казаў, то ты Бог. Калі ты Бог і ўсемагутны, то чаму я знаходжуся тут, у турме? Чаму я так цярплю, чаму мне так цяжка? Але потым, дзякуючы малітве ягонай маці, дзякуючы навяртанню, ён прыйшоў да братоў, каб таксама стаць братам, каб таксама служыць Езусу Хрысту. І вось той, які бунтаваўся супраць Бога, таму што ён лічыў, што несправядліва асуджаным, потым казаў такія словы, што зло яно крычыць вельмі моцна, каб заглушыць добро. Добро прамаўляе у цішыні. Добро яно не робіць рэкламы, и оно не на показ. Добро, у адрозненні ад зла, можа дзейнічаць вельмі доўга, бо зло хоча вельмі хутка, імгненна нешта зрабіць, як, напрыклад, падманшчыкі ці зладзеі, каб чалавек не паспеў апамятацца, а добро дзейнічае часам ціха і паволі, таму што
Дабро ведае, што ёсць час і што часам трэба часу, каб адбыліся пэўныя таксама перамены. Паважаныя браты і сёстры ў Хрысце, дабро не только перамагае у легендах, байках, не толькі ў фільмах ці ў песнях. Дабро таксама перамагае і ў нашым жыцці. Мы проста вельмі часта гэтага не бачым. Нам вельмі часта хочацца, каб усё адбывалася вельмі хутка, як у песні спяваецца: мы хотим сегодня, мы хотим сейчас, мы хочам вельмі хутка. Таксама я калі прыйшоў у Мінск, гэта было ў 95-м годзе, то я разумеў, што потым з цягам часу мне трэба будзе займацца тым, каб здабыць зямлю пад будову касцёла. І вось чым больш праходзіла часу, месяцаў, год таксама, тым больш складана як бы было чакаць. Чакаць заўсёды непроста. Цяпер, гледзячы з перспектыву часу, я бачу, што той пляц, які мы атрымалі і на якім мы збудавалі касцёл, найлепшы з усіх пляцаў, за якія змагаўся і якія таксама прасіў. Бог як бы казаў, што пачакай, у мяне ёсць іншыя, нашмат лепшыя планы ад тых, пра якія ты нават і не думаеш, і пра якія ты нават марыць не можаш. Проста не прыйшоў час. Бо тое месца, дзе мы атрымалі пляц пад будову касцёла, калісьці было полем далёка за горадам. Цяпер касцёл знаходзіцца ў цэнтры мікрараёна. Ну, мне хацелася трошкі хутчэй, каб атрымаць пляц, каб збудаваць касцёл, каб людзі мелі месца для малітвы. І часам, калі ты стомлены, ну ты, напэўна, на многае пачынаеш таксама згаджацца. Мне ўжо здавалася тады, каб мне прапанавалі месца ў нейкім балоце пад касцёл, то, можа б і згадзіўся, сказаў бы: ну нічога, на сваях паставім касцёл, і вось потым нешта там дадумаем, нешта прыдумаем таксама. Але ў Бога былі свае планы. І вось была такая гісторыя, дзе таксама думалі мы пра тое, каб атрымаць месца пад касцёл. Са мной прыйшоў архітэктар, ён чалавек праваслаўны, і прыйшла жанчына, якая была дэпутатам, але каталічкам. Ну і вось, якія яны словы казалі. Чалавек, наш архітэктар, ён кажа: хоць я і праваслаўны, але я за тое, каб на гэтым месцы быў касцёл. Я думаю, як мяне яшчэ дэпутат падтрымае, будзе цудоўна. А яна ўстала і кажа: я хоць каталічка, я супраць. Такога я не спадзяваўся, конечно. Но яна сказала, чаму. І я цяпер з ёй згодны, але тады мне не проста гэта было прыняць. Яна сказала: я лічу, што гэтае месца замалое, зацеснае, і яно недастойнае для касцёла. Але так, як я сказаў, каб мне тады прапанавалі дзесьці ў пэўным балоце будаваць, ужо такі быў стомлены, я, напэўна, быў гатовы таксама згадзіцца на любое месца. Шмат часу прайшло. І вось таксама рабілася гэта ў такі спосаб, што заўсёды нейкія пэўныя праблемы ствараліся для таго, каб здабыць пляц. На пачатку
Былі аныя вымаганні, потым другія вымаганні былі. Потым казалі, што тое, што было раней, цяпер ужо не актуальна, зараз будзе гэта ўсё іначай. Таксама потым казалі, што трэба сабраць 1000 подпісаў жыхароў, якія тут недалёка знаходзяцца ад гэтага пляцу. Не выключана, што таксама лічылі, што сярод гэтых жыхароў знайдуцца людзі, якія будуць супраць гэтага пляцу. І потом можна будзе аргументаваць тое, што пляцу не хочам даць, што мы як бы і не супраць, горвыканкам нават як бы за, але ведаеце, ёсць пэўныя працэдуры, ёсць пэўныя вымаганні, і вось тут ёсць людзі, якія не згаджаюцца, і мы павінны з гэтымі людзьмі лічыцца. Але подпісы былі сабраныя, ніхто не быў супраць. І вось так, як пляц знаходзіўся блізка ліцэя, то тады было сказана дырэктару, які католікам быў, які мне потым казаў: отец Анатолій, я вам спачуваю, што тут, каб здабыць пляц, сапраўды я разумею, сколько трэба прайсці. Але ён кажа: прабачце, ёсць пэўныя вымаганні з боку раёна, я павінен гэтаму падпарадкавацца, што павінна быць сабранне ў ліцэі, што павінны выказацца бацькі таксама гэтых дзяцей, якія тут вучацца ў гэтым ліцэі. І вось было гэта сабранне, і там была пэўная група людзей, бо людзей мы можам падзяліць як бы у нашай краіне на две катэгорыі: homo sapienсы, людзі разумныя, і homo советикусы, якія не заўсёды розумам карыстаюцца, якія вельмі часта маюць нейкія свае погляды, і якія вельмі далёкія ад Бога, і значыць вельмі далёкія таксама ад праўды, якія жывуць у нейкім яшчэ сваім свеце. Была там катэгорыя старэйшых людзей, пра якіх можна сказаць, што сапраўды да некаторых людзей са старасцю прыходзіць мудрасць, да некаторых прыходзіць старасць. І вось гэтыя людзі старэйшыя, якім было там за 60 год, якія, можа, адной нагой стаялі ўжо над магілай, яны найбольш былі супраць таго, каб далі пляц пад будову касцёла. Здаецца, уже калі чалавеку за 60, па 70 год, ён павінен думаць пра вечнасць. Але, на жаль, у нашай краіне бывае по-рознаму. І вось яны найболей як бы бунтаваліся, крычалі: нам здесь касцёл не нужен. І тады прамовіла заўуч, праваслаўная жанчына. Яна кажа такія словы: отец Анатолий пришел и спрашивает у нас о разрешении для того, чтобы здесь построить храм. Но с одной стороны, кто мы такие, чтобы давать разрешение на строительство храма? Есть определенная процедура, есть требования, мы должны этого придерживаться. И потом кажа гэта заўуч такие слова: отец Анатолий спрашивает у нас разрешение, можно ли здесь построить на этом месте около лицея храм. Но придут другие, если мы скажем ему нет, которые у вас разрешение спрашивать не будут. Поставят вас перед фактом, построить здесь казино или еще что-нибудь. И тогда вы вспомните, что приходил отец Анатолий, и на этом месте мог быть храм, но вы сказали нет. І я лічу, што трэба галасаваць. Кажа заўуч, вось гэтыя людзі, якія там у першых радах знаходзіліся, яны пачалі крычаць, што добра, давайте тут у гэтым зале галасаваць. На што заўуч кажа: я тут заўуч, я вырашаю, як мы будзем галасаваць, дзе мы будзем галасаваць. Калі ласка, разыходзімся па класах і там галасуем. І ўсе разышліся.
И потом мне зауч скажет: отец Анатолий, я здесь давно в этой школе, я знаю всех родителей этих детей, я знаю всех бабушек, дедушек. Кто это такие, я не знаю. Откуда они пришли, кто их прислал. Я их могу назвать одним словом — провокаторы. Но вот знайшлися люди старейшие, специально подосланные, бо старейшие, бо солидные, бо ніби яны ведаюць жыццё. На самой справе до гэтых людей, так как уже было сказано, пришла только старость, мудрости не пришло. Потому что, коли человек старейший, и он не зразумел, скажем, у 60, у 70 год, что мы на гэтым свете только з'яўляемся гости, что есть вечность, валадарство небесное, то сапраўды до того человека, на жаль, пришла только старость. Мудрость не пришла, и невядома, чи эта мудрость придет. Я так само не раз, может и вы, от людей старейших, якія повинны быть прикладом веры, повинны ж поразумнеть уже там до 60-70 год, чув такие словы от старейших людей, что, хто яго ведае, як там ёсць з гэтым валадарством небесным, чи там что ёсць, чи там хто ёсць, адтуль ніхто не прыходзіў. І вось мы з вами рыхтуемся до святкавання урачыстасці Божага нараджэння. Мы святкуем той час, калі адтуль прыйшоў Сын Божий, Иисус Христос. Каб нам что сказать? Что есть вечность, есть валадарство небесное. Але Иисус Христос так само, калі навучае, Он кажа, что у вечности есть не только рай, а у вечности так само есть и ад. И вось от человека вельми шмат залежыць, куды человек трапіць. Жыццё наше короткое и вельми хуткое, як рака, можа, як горная рака. Але ад гэтага кароткага і хуткага жыцця залежыць наша вечнасць, якая мае пачатак і якая не будзе мець канца. До великого святого Фомы Аквінскага пришла ягоная родная сестра и спыталася у его брат, кто будет в небе. На что он отказал ей: великий теолог, той, кто хочет. Крыху подумавши, она пытается у его: добра, а кто будет в пекле? И он ей отказал: той, кто хочет. Хто хоче у пекла? Ніхто не хоче. Але, тим не менш, пекло не пустое. Там так само вельми шмат знаходиться душ. Ніхто не хоче у пекла. Але недостатково сказать, что я хочу у неба. Недостаткова слов. Вельми важно так само, каб мы подтверждали гэта своим жыццём и своими учинками. У пекле никто не хочет быть. Нават вельми заядлые атеисты, якія трапили до пекла, яны сёння з радасцю адтуль вышли, и тут были бы наибольшими покутниками, каб только трапить до неба. Нават те, хто себе лечили при житті сатанистами и ўсё жыццё пакланяліся сатане, явно іншым даючы негатыўны прыклад, яны таксама не хочуць быць у пекле. И нават сатана не хоча быць у пекле, потому что сатана так само
мае магчымасць параўнання, ён ведае, што такое пекла і што такое неба. Хтосьці пра духа нечыстага казаў такія словы, каб дух нечысты меў магчымасць испаведавацца і раскаяцца, атрымаць адпушчэнне граху, увярнуцца ў валадарства нябеснае, ён бы, напэўна, з гэтага скарыстаў. Ён бы расказаў пра ўсе самыя дробныя свае грахі, ён бы крычаў бы нават пра свае самыя подлыя грахі, каб толькі атрымаць адпушчэнне грахоў і вярнуцца ў валадарства нябеснае. І вось, калі мы слухаем гэтыя словы, паважаныя браты і сёстры ў Хрысце, вельмі важна задумацца над тым, якая вялікая ласка дадзена нам, што мы маем права прыступаць да споведзі, атрымоўваць адпушчэнне грахоў і таксама прымаць у камуніі цела Езуса Хрыста. Мы вельмі часта гэта, на жаль, як бы не ўсвядомваем, не разумеем, для гэтага з гэтага не карыстаем. Падре Піў у сваім часе казаў, каб людзі разумелі, што тут адбываецца ў касцёле на алтары, каб разумелі, глыбока разумелі, то тут, напэўна, бы міліцыя стаяла, людзей бы не пускала, столькі было б людзей, якія б хацелі быць блізка алтара. Але мы вельмі часта гэтага не ўразумеем, не ўсвядамліваем, для гэта вельмі часта, на жаль, з гэтых дароў, з гэтай ласкі таксама не карыстаем. Людзі вельмі часта, як бы апраўдаўшы сваё жыццё, не навяртаючыся, не змяняючы сваё жыццё на лепшае, кажуць такія словы: а хто ведае, што там ёсць? А хто адтуль прыходзіў? Сын Божы сам прыйшоў на гэты свет. Ён прыйшоў на гэты свет не для таго, бо не ведаў, як тут на гэтым свеце. Добра ведаў. Але ён прыйшоў на гэты свет для таго, каб мы ведалі, што ёсць валадарства нябеснае. Што па-сапраўднаму шчаслівы можа быць чалавек толькі блізка Бога, толькі ў валадарстве нябесным. Нема нічога большага і нічога лепшага ад таго, што Бог падрыхтаваў чалавеку. І вось Езус Христос, урачыстасць нараджэння якога мы хутка будзем адзначаць, спецыяльна прыходзіць на гэты свет, каб сказаць: ёсць неба, ёсць валадарства нябеснае, але ёсць таксама пекла. Мы вельмі часта задумваемся над тым, чаму Христос вось прыйшоў так, як прыйшоў, бедны, убогі. Таму што, каб ён прыйшоў у вельмі багатай сям'і, многія б звярталі ўвагу на што? На тое, што о, які палац, як прыгожа, сколько тут золата, і так далей, і так далей. А Езус прыходзіць бедны, убогі, такі безабаронны. І калі людзі прыходзяць і глядзяць, пастушкі, калі прыходзяць, калі прыходзяць таксама каралі, то што яны бачаць? У цэнтры хто знаходзіцца? Христос. Там занадта няма на што звярнуць увагу, на гэты хлеў, на гэтую бядоту. І ўсе звяртаюць увагу на Христа. І вось таксама вельмі важна, паважаныя браты і сёстры у Христе, каб у цэнтры нашага жыцця, як у цэнтры гэтага касцёла, быў Христос, як тут у табернакулюм. Але Езус Христос, калі прыходзіць бедны і убогі, як маленькае дзіця, ён таксама на што паказвае, што вельмі важна, каб у цэнтры жыцця быў чалавек. Не тое, што чалавека акружае, але каб быў чалавек. І вось вельмі вялікая праблема сучаснага і нібы адукаванага чалавека ў тым,
што чалавек замест таго, каб яму пэўныя рэчы служылі, пачынае служыць гэтаму, што чалавек іншага чалавека трактуе не як брата, не як сястру, але падыходзіць да іншага чалавека як да рэчы. І нібы сучасны свет, і нібы цывілізацыя, і нібы сапраўды вельмі шмат адукаваных людзей. І вось Христус праз сваё нараджэнне не перастае прамаўляць, што ў цэнтры нашага жыцця павінен быць Бог, і ў цэнтры нашага жыцця таксама павінен быць чалавек, такі самы, як я, нічым не горш ад мяне, можа таксама нічым не лепшы за мяне. Мы вельмі часта задумваемся над тым, што такое шчасце. Шчасце – гэта калі мы сапраўды хочам пазнаць праўду. Праўду, якая паходзіць ад Бога, праўду, якая паходзіць ад Хрыста. Таму што Езус Христос таксама кажа такія словы, што праўда нас вызваліць. Праўда дапаможа нам знайсці дарогу да збаўлення. Праўда дапаможа нам знайсці дарогу да валадарства нябеснага. Амен.